На Белсаце навіны коротко пра галоўнае станам на раніцу 20 красавіка. Сёння хрысціяне святкуюць Вялікдзень. Сёлета свята супала паводле абодвух хрысціянскіх календароў. І таму яго ў адзін дзень святкуюць усе хрысціянскія канфесіі. Як і па ўсім свеце, у беларускіх храмах усю ноч ішлі святочныя богаслужэнні. А вернікі неслі да храмаў традыцыйныя яйкі ды булкі, каб асвяціць іх да святочнага снядання. Напярэдадні са святам беларусаў павіншавала дэмакратычная лідарка Святлана Ціхановская. Няхай нашыя сэрцы заўсёды будуць поўныя святла і дабрыні. І няхай гэтая дабрыня вядзе нас да вольнай краіны, дзе не будзе месца гвалту, страху і нянавісці. Христос уваскрос. Сапраўды воскрос. Уладзімір Зеленскі прапановвае да 30 дзён працягнуць велікоднае перамір'е на фронце, абвешчанае учора Владзімірам Пуціным. Украінскі лідар тым не менш падкрэсліў, што даверу словам з Масквы не мае і гатовы прытрымлівацца поўнага спынення агню толькі калі на гэта пагодзіцца расійскі кіраўнік. Калі цяпер Расія раптам гатовая сапраўды далучыцца да фармату поўнай і безумоўнай цішыні, Украіна будзе дзейнічаць люстэркава, так як будзе з расійскага боку. Цішыня ў адказ на цішыню, удары толькі ў абарону ад удараў. Калі поўная цішыня сапраўды запануе, Украіна прапануе падоўжыць яе і па заканчэнні велікодных сотняў 20 красавіка ў далейшым. Гэта і пакажа сапраўдныя намеры Расіі, бо 30 гадзінаў дастаткова для загалоўкаў, але не для сапраўдных захадаў умацавання даверу. 30 дзён могуць даць міру шанец. Згодна з ранішнюю справаздачу галоўнакамандуючага Александра Сырскага Зеленскаму, ад моманту абвяшчэння перамір'я на лініі сутыкнення расійскія войскі здзейснілі амаль 400 абстрэлаў і 19 спробаў наступальных дзеянняў. Амаль 300 разоў выкарыстоўвалі беспілотнікі. Нагадаю, абвешчанае Пуціным перамір'е мусіць трываць з 18 гадзіны вечара 19 красавіка да 12 гадзіны ночы нядзелі. Сваю пастанову кіраўнік краіны-агрэсаркі патлумачыў, цытата, гуманітарнымі прычынамі. Пры гэтым Расія так і не адказала на ранейшую прапанову ЗША аб спыненні агню на месяц. Кіеў гэткую ініцыятыву цалкам падтрымаў. Улады Менску паведамілі, што цяпер у чарзе на паляпшэнне жыллёвых умоваў у сталіцы стаіць каля 175 тысячаў сем'яў. І паводле чыноўнікаў іх колькасць увесь час скарачаецца. За апошнія 14 гадоў чарга паменшыла больш чым на 100 тысяч сем'яў. Яшчэ ў 2011-м чаргавікоў было 280 тысячаў. Тым не менш, яшчэ летась тагачасны прэм'ер-міністр скардзіўся, што чарга на паляпшэнне жыллёвых умоваў скарачаецца марудна і прызнаваў наяўнасць праблемы ў гэтай сферы. У той жа час з кожным годам дзяржава будуе для чаргавікоў усё менш кватэраў. На пачатку гэтага года ўведзена ў эксплуатацыю на 8% менш. Гарачую ваду ў Менску пачнуць адключаць ужо 14 траўня. Спіс вуліцаў і чарговасць адключэнняў апублікаваў сайт сталічных камунальных цеплавых сетак. Першымі ўзброівацца тазікамі і кіпяцільнікамі давядзецца жыхарам двух дамоў на вуліцы Арлоўскай і праспекце Пераможцаў. А ўжо 15 траўня ваду адключаць на вялікай колькасці сталічных вуліцаў. З поўным спісам вы можаце азнаёміцца на сайце mkts.by. Штогадовыя адключэнні гарачай вады па ўсёй краіне камунальнікі тлумачаць неабходнасцю рыхтавання сетак да новага ацяпляльнага сезону. Паводле закону тэрміны планаваных адключэнняў не мусяць перавышаць 13 сотняў. У Менск прывязуць жыватворны агонь. Яго даставяць спачатку ў Свята-Духаў кафедральны сабор у Менску, а пасля развязуць па краіне. Як лічыцца, штогод напярэдадні праваслаўнага Вялікадня ў храме Магілы Гасподняй у Іерусаліме адбываецца цуд сыходу агню. Як гэта прайшло учора, у нашай рубрыцы без каментара. Ад імя каманды Белсату віншуем хрысціянскіх вернікаў з Вялікаднём і заклікаем далучацца да вечаровага нядзельнага выдання студыі Белсат. Навошта Лукашэнку 150 тысячаў пакістанцаў? І ці гатовы рэжым да наладжвання дыялогу з Польшаю ды іншымі краінамі Захаду? Пра гэта і не толькі Алесь Залеўскі паразмаўляе з палітычным аналітыкам Андрэем Ягоравым. Я ж заахвочваю вас падпісвацца на садсеткі Белсату і да актыўнасці пад гэтым выпускам на Ютубе. Але не забывайцеся на лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.